Блогерка Вольга Павук пайшла ўладкоўвацца на працу, але да яе пачаў заляцацца працадаўца. Сёння мы будзем абмяркоўваць пытанне, што такое харасмент, гвалт, якога амаль не можна даказаць. З псіхалагіняй Наталіяй Скіпскай мы пагаворым пра тое, як не патрапіць у маніпуляцыю віной і страхам, як абараняць сябе, свае межы, сваё цела, што трэба рабіць, каб прыцягнуць увагу. Гэта праграма «Трэба пагаварыць». Давайте пачынаць. У мяне была такая ў жыцці сітуацыя, калі я яшчэ студэнткай, такой наіўнай дзяўчынай прыйшла на практыку ў адзін з тэлевізіённых каналаў Беларусі, назовем это так. І ў мяне была такая фантазія, што вось я зараз прапаную класныя праекты, іх, конечно, возьмуць у працу, я вось пабудую сваю кар'еру. Ну, нават не кар'еру, а хаця бы проста каб было. Я пакінула дакументы на стале аднаго з кіраўнікоў, і потым адбылася такая сітуацыя, якая мяне шчыра разарвала. Я стаяла як вкопаная. Гэты чалавек пры ўсіх людзях зайшоў у кабінет, абняў мяне і кажа: «Вось я паглядзеў вашыя прапановы, зайдзіце да мяне сёння пасля працы, мы іх абмяркуем». І як бы нікуды я не пайшла, ніякія мы прапановы. Шчыра, я збегла проста. Я нават практыку не дапрацавала там, вось, і я збежала, і нават у рэдакцыі жартавалі, што, мажліва, я бы зараз тут не сидзела, а было бы все іначай. Скажы, калі ласка, ці ты сутыкалася з харасментам? Так. Ты так гаворыш, нібыта ў цябе это такая штодзённая з'ява. Не штодзённая, але было. Раней увогуле шмат было такіх сітуацый. І вось ты, як расказвала сваю, я падумала пра то, што ў мяне ёсць таксама такая гісторыя з працаўладкаваннем. Я пэўны час, вельмі доўгі час працавала перакладчыкам па сваёй першай адукацыі, і ў мяне было шмат кліентаў, скажам так, з краін не вельмі еўрапейскіх, скажем так. І, на жаль, там сутыкалася з гэтымі праявамі так часта, што мне трэба было падумаць, як абараніць сябе. Ужо фізічнай сцены ты рабіла. Так. Я зрабіла такую стойку, за якую кліентам не можна было заходзіць. Бо гэта было вельмі так часта, што кожны раз проста размаўляць аб тым і тлумачыць было немагчыма. Трэба нейкую фізічную было перапону ім ставіць. Калі заходзіць размова пра харасмент, звычайна выпадае чуць, што вось жанчыны называюць заляцанні, рамантычнае штосьці харасментам. Ці можаш ты сказаць, як адрозніць адно ад другога? Калі гэта казаць пра флірт, то гэта прыемна, так? Калі гэта ў цябе не вызывае такіх пачуццяў, калі гэта такое намякаюць табе, нейкім чынам паказваюць, што ты прывабная, што ёсць заінтарэсаванне, але гэта ідзе вельмі ціхутка, на такой хуткасці, калі вы паспяваеце прыгледзецца адзін да аднаго. І калі ты яшчэ таксама такія сігналы пэўныя, скажем так, што так, давай, далей, калі ты вось гэта таксама нейкім чынам кажаш, то гэта флірт, гэта заляцанне, так? Але калі ты кажаш не, ці пэўным чынам паказваеш, што табе гэта не цікава, то гэта, канешне, ўжо не флірт. У нас акурат гісторыя нашай гераіні. Яна ў адкрытую казала не, але чалавек, які да яе заляцаўся, не спыняўся. Гэта гісторыя блогеркі Вольгі Павук. Вольга, вітаю. Прывітанне, Вольга. Вольга, дзякуй шчыра, што вы пагадзіліся распавесці сваю гісторыю. Яна вельмі душараздзіральная. Распавядзіце, калі ласка, вы ў эміграцыі пашлі ўладкоўвацца на працу, і што адбылося? Моя гісторыя пачалася з таго, што я ў Літву, калі перабралася, я не хацела браць палітычны прытулак і шукала сабе працу. І тут такі стварылі чат, дзе можна было літоўцы маглі замаўляць нейкія там паслугі, а беларусы маглі іх выконваць. І вось сярод такіх аб'явак я знайшла, што адзін чалавек у нейкую прыватную кампанію шукае сакратарку, дапаможніцу такую персанальную. Вось, і што патрабавалася? Трэба была там добрая руская мова, таму што яны мелі нейкія стасункі з беларускімі кампаніямі. І такую справу весці, нешта заказваць, там весці справы нейкія такія вось хазяйственныя.
Вось. Ну і я напісала, усё нібы добра, паразмаўлялі, і потым я паехала на сустрэчу, і першая сустрэча была такая даволі кароткая, расказаў, што патрэбна будзе рабіць, а потым была такая фраза, што ну, толькі трэба будзе быць амаль што як жонка. Я так кажу, а што гэта значыць? Ну, мне патрэбна будзе затрымлівацца на працы ці, мабыць, у выхадныя дні нейкія працаваць, там што-то рабіць увогуле. І ён сказаў, ну не, нічого такога, ну і нешта мы гэтую тэму звярнулі. Нібыта кепскі жарт такі, ён так? нічога не сказаў. Ну так, некая такая дабаўка, што прыйдзецца, мабыць, рабіць нейкія справы не толькі па працы, але яшчэ нешта. Ну окей. Я сапраўды ніколі не падумала, што увогуле так, ну, што гэта будуць нейкія гісторыі інтымнага плана. Ну і на наступны дзень мы ўжо дамовіліся, што мы сустрэнемся таксама з юрыстам, ну і пройдзе вось працэс падпісання нейкага дагавора. Я ўжо нават пасля сустрэчы з гэтым юрыстам засталася на нейкае супольная там была такая канферэнцыя паміж некалькімі працадаўцамі, ну не працадаўцамі, а некалькімі кампаньёнамі. Яны там нешта абмяркоўвалі свае справы, але гэта ўсё адбывалася на літоўскай мове. Тады гэта быў 21 год, я ўвогуле нічога не разумела. Вось, а мяне пасадзілі абіраць нейкую мэблю там для офіса, ну і я нешта там сидзела, тыркала. А потым адбылося тое, што ўсе сышлі, гэтае паседжанне іх завяршылася, усе сышлі, мы засталіся ў кабінеце, і што пачалося? І ён такі кажа, а давай я табе завяду, тебе пакажу, якая тут у нас абстаноўка, дзе тут якія кабінеты, і то і сё, завёў нейкую комнату, якая была пад самым дахам. Ну і што? Ён пачаў распускаць, так скажем, рукі, ну, напрамую, прамым сэнсе. Это першы ж дзень твой, так? Ну, я была здзіўлена, шоку, я як бы хі-хі-ха-ха, як бы так ад яго адмахалася, ну і мы вярнуліся ў тую комнату, там усё яшчэ нікога не было, і там пайшлі такія прамыя прапановы непасрэдна сексу, і гэта, ну, гэта так было настойліва. Я кажу, што ён нават намагаўся рабіць некаторыя дзені прам там. О, Боже. Я кажу, што ну, гэта, я такога не планавала, і ўвогуле гэта ненармальна. Ён потым стаў гаварыць, што ось я тады пакажу табе спраўку, ну, што я здаровы, там і все такое. Ён яшчэ рыхтаваўся. Я сказала, окей, добра, будзем чакаць спраўку. Ну, нібы такое. Таму што я не ведала, як сябе паводзіць у гэты момант. Я была адна там, мне было страшна. І тым больш гэтая сама арганізацыя, она знаходзілася не як бы ў цэнтры горада, а недзе там в нейкіх такіх раёнах, з якіх я нават не ведала, куды мне бегці, што мне рабіць. Вось, і на наступны, ну, потым, калі ўжо дзень скончыўся, я сышла, то я у той час як бы сябравала, размаўляла з адным чалавекам, з літоўцам, які цікавіўся сітуацыяй у Беларусі, і ён быў былым супрацоўнікам крымінальнай міліцыі. Я з ім падзялілася з гэтай гісторыяй, кажу, што я там яшчэ і падпісала нешта, я сапраўды дамову падпісала. Яна была нібы стандартная такая, але ж як ты разбярэшся, здаецца, перакладала праз транслейтер. Я, значыць, гэтаму чалавеку ўсё распавяла, і ён кажа, што гэта капец. Ну, што гэта страшная рэч, і што я магла падпісаць яшчэ немавесці што. Потым мы з гэтым чалавекам пагаварылі пра нашага героя, ён сказаў, што выпадкова ён яго ведае. І гэты Александр, яго так звалі, сапраўды чалавек жыў шмат гадоў у Літве, але мае беларускія корні. І што ён гэтага Александра ведае. І таму, што ён таксама працаваў нейкім чынам там у гэтых міліцэйскіх кругах. І ну, гэта як цуд, гучыць як цуд, што гэтыя два чалавекі паміж сабой былі знаёмыя. Мяне таксама ёсць да сённяшняга дня перапіска вось з тым чалавекам, які мне дапамагаў, і ён мне сказаў напісаць яму паведамленне, што вось Нікіта мне параіў тое-тое, вось, і сам Нікіта таксама з ім паразмаўляў. І тады гэты Александр напісаў мне, я не памятаю, ці то было паведамленне ў тэлеграме, ці то было на пошту, пра тое, што ён... я папрасіла адазваць мае подпісы, і ён
такі пагадзіўся пасля вось гэтай размовы, гэтай мае подпісы скасаваць. Ну і як бы мы на гэтым і разышліся. Ну вось такая была сама гісторыя. Яна скончылася тым, што ўсё ж такі іншы чалавек мне дапамог з гэтага выплутацца, і я сапраўды была вельмі шчаслівая, што я і сябе як бы яшчэ не дала у самыя нейкія страшныя обиды, і з другой стороны пазбавілася гэтай адказнасці, якую я могла падпісаць. Вольга, ці ты звярнулася ў паліцыю? Не, у паліцыю я не звярталася, мне ўвогуле гэта нават не прыйшло ў галаву у той час. Я вот зараз, калі вы пытаецеся, думаю, сапраўды чаму. Але, мабыць, гэта было звязана нейкім чынам з пераездам, мне ўвогуле было не да таго, і я была вельмі як бы, занятая тым, каб шукаць працу. І думаю, ну нічога ж мне не зрабілася. Ну, як бы ён же мяне не згвалтаваў у канцы канцоў. Ну, быў такі эпізод, паразмаўлялі нібы і ўсё. Мне не спадабалася, і я сышла, таму як бы я вырашыла, што не было ніякога крыміналу, таму і не звярталася. А ці было такое пачуванне, нібыта вы самі вінаватыя, ці сорам наадварот ад гэтай сітуацыі у вас? Так, было. Па-першае, з той яго фразы, што ён сказаў, што трэба быць амаль жонкай. Я потым думала, ну ты ж не дурная, ну ты ж такая немалая, уже могла б здагадацца, ну як бы вось такія былі ў мяне размовы сама з сабою. І плюс яшчэ потым, калі ён ужо пачаў распускаць гэтыя рукі, то я як бы не кінула ўсё, не сышла і не пабегла адтуль, а я ну як бы заставалася нейкі там яшчэ паўгадзіны ці колькі вось пасля гэтага. Ну я неяк была збянтэжаная, па-першае, з другога боку яшчэ і напужалася, таму што я не ведала, як сябе паводзіць. А ці казалі вы яму там што-небудзь, напрыклад, стоп, ці не трэба гэтага рабіць, ці забараняюць? Ну, канешне, канешне, я сказала, што ну я вось так вось сапраўды я стаяла, я казала, што ну не трэба мяне чапаць, і ўвогуле я тут ну пра такія рэчы мы не дамаўляліся, я да іх не гатовая, вось так. А якая яго рэакцыя была на гэта? Ну, ён бы як бы намагаўся мяне забалтаць. Ну, я кажу, што стаў вось пра гэтую спраўку казаць, пра тое, што ён здаровы, і вось такое. Ну да, это самае галоўнае такой сітуацыі, канешне ж, каб ён быў здаровы, праўда? А ці звярталася ты па псіхалагічную дапамогу? Таму што, нягледзячы на тое, што ты распавядаеш гэтую гісторыю з усмешкай, я разумею, што это быў вялікі стрэс. Ну так, па-першае, усмешка гэта ў мяне першая рэакцыя на любы стрэс, і я памятаю, што нават калі мне памёр адзін сваяк, то я таксама пасміхалася. Ну, гэта не ад добрага жыцця так адбываецца. А сапраўды, я тады знаходзілася ў сваёй персанальнай псіхатэрапіі, і я не памятаю, вось ці я расказвала гэтую гісторыю менавіта тады, калі яна адбылася, але мая псіхатэрапеўтка, яна як бы прыкмеціла такую рэч, што я пра мужчын выказвалася неяк негатыўна. Я ж як бы ў разводзе, і нешта, мабыць, былі нейкія такія размовы, я казала, што я ўвогуле ні з кім не хочу знаёміцца, што мне праціўныя вось нейкія чужыя мужыкі, як я буду там з імі стасункі нейкія заводзіць, вось нешта такое. І яна сама мне сказала, што а ты ведаеш, што ў цябе ёсць нейкі такі штосьці не так. Штосьці не так вось у гэтай сферы. І я памятаю, што тады вось я падрабязна распавяла гэтую гісторыю, і мы праводзілі такі сеанс нібы гіпноза, і гэта быў такі цікавы працэс. Я раней у псіхатэрапію ўвогуле не верыла, але мы запакоўвалі гэтай маю ўспаміну такую вось коробачку, а потым паклалі яе недзе там на задворкі маёй памяці, каб яно, ну, было, але яно упакаванае, адпрацаванае, вось, і ляжыць сабе, нікаго не турбуе. І я сапраўды гэтую гісторыю не ўспамінала да того моманту, пакуль не прачытала ў чаце вось запыт пра тое, хто сутыкаўся з такімі сітуацыямі. То бок я так разумею, што для цябе эта сітуацыя, ты прыйшла не з запытам да псіхатэрапеўткі, дайце мне нейкія інструменты. Это быў такі падводны камень, аб які ты спатыкнулася, і яна вось так выплыла выпадкова даволі. Мне ў той момант увогуле казалось, што яно для мяне прайшло бесслядоўна, ну што нічога. Было да і было, так, ну нічога мне нібы не зрабілася. Але я памятаю, што потым, калі я расказвала, я шмат плакала. О, моя милая. Ну, гэта гідотна, такое. Але я разумею, што другі раз я ў такую сітуацыю ўжо б зараз не патрапіла. Ну,
я вельмі так вырасла ў сябе ўнутры, як дарослая жанчына, вось, і я б ужо набагата лепш змагла б пра сябе паклапаціцца ў такой сітуацыі. Як ты думаеш, як у такой сітуацыі можна пра сябе паклапаціцца? Па-першае, сказаць больш Радыкальнае не? рашуча. Так, пра тое, што, ну, як бы прыбярысь увогуле адсюль, так, і, ну, казаць пра тое, што я буду звяртацца ў паліцыю. Я б на сённяшні дзень зрабіла б менавіта так. Я б не шукала нейкай дапамогі з боку знаёмых, а проста ішла. Я б менавіта думаю, што я б нават уключыла нейкі запіс. Ага. Для таго, каб мець доказы. Вось. Але гэта залежыць ад сітуацыі, таму што мужык сапраўды быў вельмі здаравенны, так, і хто яго ведае. Можа б яшчэ і прыбіў, так? Ну, такая гісторыя таксама магла быць. Ніколі не ведаеш рэакцыю незнаёмага табе чалавека. Вольга, дзякуй шчыра, што распавяла сваю гісторыю, дзякуй за мужнасць, і хай такога ў цябе досведу больш не будзе. Дзякуй. Вельмі цікавую яшчэ рэч Вольга закранула, што, нягледзячы на тое, што яна пацярпела в этой сітуацыі, ёй было сорамна. Чаму ты, як ты думаеш, такое адчуванне? Ну, гэта вельмі распаўсюджаная з'ява. У нас нават калі там згвалціць каго-небудзь, кажуць, што сама вінаватая. Звычайная такая справа. Гэта ў патрыархальнай сістэме заўсёды так. Не ахвяра, а быццам бы агрэсар ахвяра. І калі ось казаць пра там былыя часы ці сярэднявечча, ну нават прыгожая жанчына, якая проста сваім выглядам прывабіла позіркі ці нейкія там пажаданні у мужчын выклікала, яна што была ведзьма, яе можна было на вогнішчы спаліць. То бок гэта яны ахвяры быццам бы атрымліваюцца. Але ж адкуль вот это унутранае адчуванне, што я сама вінавата? Што мне мусіць быць сорамна? Калі табе увесь час кажуць, што ты вінаваты, ты прыстасоўваешся, і гэтае адчуванне ў цябе ёсць заўсёды, недзе там. І ўвогуле ёсць 3 пачуцці, з дапамогай якіх намі маніпулююць. Гэта сорам, гэта віна і гэта страх. І вось гэтыя пачуцці ў нас у кожнага ў тым ці ў іншым выглядзе яны ёсць. Яны у нас так быццам бы на фоне заўсёды прысутнічаюць. І калі казаць пра віну, то гэта такая ўвогуле хрысціянская такая з'ява, асабліва калі мы кажам пра праваслаўе. У нас вось выхоўваюць гэты комплекс віны. Нарадзіўся ты ўжо вінаваты, ведаеш, і асабліва гэта пра жанчын, канешне. Ёсць нават людзі, якія не вераць у харасмент, але дыскусія, яна паднялася вось літаральна некалькі гадоў, не сціхае гэтая дыскусія пра харасмент. Як ты думаеш, чаму цяпер раптам это як выбухнула? Я думаю, што гэта звязанае з тым, што людзі, якія калісьці былі ахвярамі гэтага пераследу, яны проста набраліся моцу, яны ўжо пасталелі, яны маюць рэсурсы на тое, каб сябе абараняць, каб звяртацца па дапамогу, і маюць такое становішча, якое дазваляе ім казаць без страху пра тое, што з імі адбывалася. І гэта вельмі важная справа. Вось вядома, што, напрыклад, пра нейкіх там зорак галівудскіх гэтыя гісторыі праз 30 год, хтосьці расказвае праз 20, і звычайна гэта кажуць такія ўжо зоркі. Зараз, якія жанчыны калісьці былі там маладымі, і яны патрапілі ў такую сітуацыю, а зараз, калі яны ўжо так маюць вядомасць, маюць грошы, калі яны могуць сябе абараніць з дапамогай адвакату ці ўвогуле вось гэтай публічнасцю, яны кажуць пра гэтыя гісторыі. Менавіта з-за таго, што раней яны сябе адчувалі вельмі безабароннымі. Паводле статыстыкі, больш за 80% жанчын і каля 40% мужчын такім ці іншым чынам стыкаліся з харасментам. Але абмяркоўваць это пачалі толькі цяпер. Вось чаму я это пытаю. То бок это нібыта такая сусветная з'ява, а гаварым пра это, ну вось колькі лічаныя гады. Яшчэ ж інтэрнэт зараз ёсць, то бок можна пра гэта больш казаць, больш свабодна, можна ананімна казаць. А яшчэ, ведаеш, разам з харасментам такая з'явілася з'ява, як, так бы мовіць, культура адмены. І это вельмі склізкая, мне падаецца, сцежка, таму што харасмент ты часцей за ўсё не можаш ніяк даказаць. Адзінае, што ў цябе ёсць які рычаг паўплываць на агрэсара, это апублічыць гэтую гісторыю. Але звычайна ні доказаў, ні нейкіх запісаў у цябе няма, ёсць толькі тваё слова супраць яго. Вось як ты думаеш, гэта культура адмены
Ці это такі пратэст слабых? Як я гэта Мгм. бачу? Падаецца, што эвалюцыя заўсёды так хістаецца, як з адной крайнасці ў іншую. І вось як кажуць, калі з'явілася хрысціянства увогуле, мы пачалі казаць пра правы ахвяры. А дагэтуль было што? Зуб за зуб, ока за ока Ну, і права сільнага. Так? А вось, ну, скажем так, што 2000 годзе ўжо мы кажам і пра іншую асобу, якая з'яўляецца ахвярай у стасунках. І гэта ўсё нейкім чынам развіваецца, але вось не па спіралі, а вось так хістаючыся ад адной з крайнасці ў іншую. І, напэўна, вось мы зараз знаходзімся ў той крайнасці, калі ахвяра патрабуе абароны сваіх праваў. І это не заўжды спрацоўвае. Гэта ж, слухай, гэта ж рэакцыя грамадства. Гэта ж не то, што хтосьці адзін робіць. Гэта грамадства падтрымлівае. То бок грамадства пачынае нешта рабіць для таго, каб абараніць ахвяру. І гэта добрая з'ява. Канешне, ёсць такія хібы, перагібы. Скажи мне, калі ласка, што самае страшнае ў харасменце? Што вот такое, чаму мы выдзяляем это як асобны від гвалту? Тое, што гэта адбываецца ў стасунках не ў блізкіх, не ў сям'і, напрыклад, а хутчэй у стасунках нейкіх грамадскіх. Так? Хтосьці ў залежнай пазіцыі кшталту, так? У залежную пазіцыю мы можам патрапіць у любых стасунках. Калі ты ідзеш на працу уладкоўвацца, ты таксама там пэўным чынам у залежнасці. Але, скажам так, што ты не абіраеш чалавека быццам бы, а цябе абіраюць, то бок нейкім чынам ты ўсё ж такі больш залежны. Бо калі мы кажам пра сям'ю ці пра каханне, ўсё ж такі два чалавекі выбіраюць адзін аднаго. І там ёсць нейкая адказнасць кожнай са старон. А тут атрымліваецца, ты ідзеш менавіта да нейкага працадаўцу, каб уладкавацца на працу і атрымліваць грошы. І ты ўжо пэўным чынам над яго залежыш, ты не можаш проста так сысці. У цябе іншыя стасункі, залежнасць іншага кшталту. А з псіхалагічнага пункту погляду, вось як харасмент разбурае чалавека? У нас заўсёды разбурае гвалт, выкарыстанне і злоўжыванне. Гэта нас робіць такім аб'ектам. Мы губляем сваю суб'ектнасць, мы не адчуваем сябе чалавекам, што бачыць нас, што мы застаемся чалавекам і роўным таму, хто нешта да нас робіць. Для мяне проста ведаеш, якая штука ў харасменце самая такая балючая, это што ты нічога не можаш напрыканцы даказаць. Нават калі ты, куды ты пойдзеш? У паліцыю, і вось застанецца тваё слова супраць іншага слова, іншага чалавека, які скажа, не, такога нічога не было. У Амерыцы, ў Злучаных Штатах, напрыклад, ёсць на заканадаўчым узроўні артыкулы крымінальныя, калі чалавека, агрэсара, яго прыцягваюць да адказнасці. У еўрапейскіх дзяржавах таксама, але вось, напрыклад, у Злучаных Штатах чалавек можа нават атрымаць тэрмін, правесці за кратамі пэўны час. У Еўропе гэта звычайна штрафы. А ў беларускім заканадаўстве увогуле няма нічога. То бок ёсць працоўны кодекс, дзе там кшталту нельга дыскрымінаваць чалавека па расе, поглядах і гэтак далей. Это максімальна блізкае, што я знайшла, але такой з'явы, як харасмент, як сталкінг, як шмат якіх праяў гвалту у нас, в прынцыпе, няма ў заканадаўстве. Як ты думаеш, ці это прычына, чаму людзі не гавораць пра такія праявы? Так няма сэнсу, і увогуле, нават калі цябе згвалтавалі, ты прыходзіш у міліцыю, што могуць расказваць. Таксама такі victim blaming адбываецца. І ахвяры падтрымка неабходная ў гэты момант, а атрымліваецца, што замест падтрымкі ён атрымлівае абвінавачанне, такі чалавек. Про victim-blaming давай асобна з тобой паговорым. Не тое, каб это новая з'ява, так? Вось ты гаварыла яшчэ з біблейскіх часоў, калі жанчына прыгожая, але вось нібыта гэтае слово, яно з'явілася ў шырокім абіходзе даволі нядаўна. І як ты думаеш, чаму, калі чалавек кажа «я пацярпелая» ці «я пацярпелы», і на яго яшчэ навальваецца агрэсія супольнасці, людзей, які ўвогуле не маюць дачынення да сітуацыі? Калі мы чуем такія гісторыі, калі мы маем эмпатыю, што мы адчуваем?
што Шкадаванне. ну гэта ты адчуваеш шкадаванне. Але першае, што адчувае чалавек, што гэты свет ну такі вельмі небяспечны, так, і пачуццё тады страху. Так? За сябе. За сябе, за сваіх блізкіх, і на гэта потым уздымаецца яшчэ агрэсія, так? Што ну, нейкім чынам трэба нешта з гэтай справай зрабіць. Але немагчыма. Ну так. Немагчыма, і тады вось гэта ўся агрэсія выліваецца на ахвяру. Я вось як і так, і яшчэ ёсць ну, такі пэўны чыннік, гэта віна і сорам, які адчувае прадстаўнік грамадства, што мы не зрабілі наша грамадства такім бяспечным, што можна жанчыне выйсці ў спадніцы, ведаеш, і ўсё будзе з ёй добра. То есть вось гэты сорам канвертуецца ў злосць на ахвяру. Ну, канешне. Так. Ну, конечно, это не так відавочна. Для мяне гэта відавочна. Вось гэта звычайная з'ява, як гэта працуе. Калі ты нешта напішаш нават у сябе там на кагосьці пакрыўдзішся на старонцы, табе ў каментах прыляціць 100 чалавек, якія раскажуць, які ты дурань ці дура. Асноўнае, на што мы можам паўплываць у гэтай сітуацыі, это на свой уласны стан. Раскажы, калі ласка, вось з псіхалагічнага пункту погляду, як можна абараніць сябе ад харасменту? Ну ты ж не можаш пастаянна хадзіць як вожык такая і баяцца. Окей. Можаш і памятаць, што у кожны момант гэта можа з табой здарыцца. Але самае галоўнае гэта быць гатовым сябе абараняць. І быць гатовым у любы момант, калі ты адчуваеш небяспеку, сябе абараняць ці збягаць той сітуацыі, у якой ты не можаш сябе сам нейкім чынам абараніць. Звычайна гэта робяць, можа скажу, непрыемную, нейкую непрыгожую рэч, але гэта робяць такія асобы нарцыстычнага ці псіхапатычнага складу. І для іх увогуле тваё не можа не быць такім аргументам, так? І ён можа цябе працягваць пераследаваць. То бок трэба знайсці тую асобу, якая, ну, скажем, пакажа моц, якая будзе такая ж, ці нават большая, чым у таго чалавека. То бок трэба шукаць, як сябе абараніць, бо можа гэта цягнуцца, ну так скажем, доўга. Я для сябе вось якое выйсце знайшла. У тиктоку побачыла, прадаюцца такія наборы самаабароны. І там пішчалка, свісток, нейкая асадка, якую раскручваеш, і там нейкі малюсенькі ножык, то бок натуральна там ты чалавека не зарэжаш, но хаця бы для самаадчування, ну, мне, прынамсі, магло бы это дапамагчы. І вось я сабе замовіла такую штуку, а яшчэ у мяне расце дачка. І я падумала, што я са старта буду яе вучыць, хаця б нейкія простыя рэчы, свісток альбо там пішчалка, это тое, што я буду класці ёй у кішэню, каб яна магла, ну, абараніць сябе, хаця бы прыцягнуць увагу, што штосьці адбываецца не так. Слухай, у нас заўсёды звычайна ёсць з сабой, напрыклад, ключы. То бок можна заўсёды ўзяць ключы і ў руку такім чынам, што можна сябе з дапамогай гэтых ключэй абараніць, так? І зноў-такі трэба памятаць, што маё цела гэта маё дзела, як кажуць, так? Што дакранацца да мяне можа толькі той, каго я аўтарызую, так? Да цябе можа дакранацца той, каму ты дазваляеш гэта. І дзяцей трэба вучыць гэтаму, што без тваёй згоды да цябе ніхто не можа дакранацца. І гэта павінна быць правілам у жыцці. Вось. І бараніць сваё цела ты маеш права. І для гэтага ты можаш рабіць што заўгодна. Ведаеш, наша размова яна мяне наштурхае на такую думку. У мяне ёсць знаёмы, з якім мы часам абмяркоўваем гэту гісторыю, і ён заўжды не верыць мне. Не верыць, што жанчыны жывуць у такім пастаянным стрэсе, у пастаянным чаканні, што штосьці можа адбыцца. Я спадзяюся, што ў цябе не будзе дачкі, табе не прыйдзецца пераймацца за яе. Тут днямі ў мяне адбылася дзіўная гісторыя, калі у маёй прысутнасці, была ў вялікай сям'і, у маёй прысутнасці дзяўчынка пачала распавядаць пра тое, як бацька яе пасадзіў у машыну блаблакар.
Мгм. Мы абмяркоўвалі маю паездку да вас, і я сказала, што я заўсёды раніцу боюся спазніцца на цягнік, і яны казалі мне і вось тата я прапанаваў мне, калі што, на Блаблакар паехаць. Я кажу, ты не разумееш, што такое для жанчыны карыстацца такімі сервісамі. Мгм. І вось ён кажа: ну, дык вось я сваю дачку калісьці адпраўляла, яна кажа: тата, ты не разумееш. І вось мы там 4 жанчыны, атрымліваецца, рознага ўзросту пачалі гэту тэму абмяркоўваць, і ён быў проста напалоханы. Адкрыццё для яго, так? Так, ён нават не мог падумаць аб тым, якую небяспечную рэч ён зрабіў для сваёй дачкі, калі ён яе пасадзіў у машыну. Ён кажа, ну я ж там зрабіў здымкі гэтай машыны, там нумар Дапамогуць запісаў яны і так табе ў далей. гэтай сітуацыі, А дачка канешне. яму вось праз колькі год расказвала, а ты ведаеш, як я баялася ехаць насамрэч. Вось так, жанчына заўсёды, на жаль, павінна памятаць, што гэта можа адбыцца. Мне падаецца, вяршыня таго, наколькі мужчыны не разумеюць гэтай сітуацыі, это маналог Усовіча. Дарэчы, вы записывалі мой адказ на это. Это было настолькі жахліва для мяне, што чалавек, ведаеш, справа не ў тым, што ён пажартаваў з сітуацыі. Справа ў тым, што ён нібыта кажа, ну, это нормально. Калі жанчына не хоча, давайте яе в дурку і біць токам. І самае супер балючае для мяне было, што людзі смяяліся з гэтага. І на дзіва, ведаеш, вот это вот пра калектыўнае бессазнательнае, мне падаецца, калі я паказвала сваім знаёмым мужчынам, кажу, вось што, ну які ў цябе пачуцці? Яны кажуць, это не смешныя жарты. І канец. Калі я паказвала жанчынам, яны казалі, это наш страх, літаральна, вось кожны раз, калі ты кудысьці едзеш, хутчэй за ўсё, вось ты сидзіш з гэтымі ключамі ў руцэ. Наколькі мы ў розных светах жывем. На жаль, так. Але ведаеш, мужчыны ж таксама пакутаюць ад харасменту, таксама бывае. Але яны, напэўна, гэта не абмяркоўваюць. І я вельмі спадзяюся, што вось гэты рогат, гэта быў проста нервовы рогат. Бо ім таксама ж, напэўна, страшна падумаць, што такое можа адбывацца з імі. Баюсь, што не страшна падумаць, а яны пра это ўвогуле не задумваюцца, як твой знаёмы. Ну так, напэўна, так. Дзякуй, што мы так шчыра пагаварылі пра это балючае пытанне. Насамрэч, ледзь выходзіла, прынамсі, эта размова вельмі цяжка мне далася. Я спадзяюся, што вы знайшлі штосьці карыснае для сябе. Калі ласачка, калі у вас ёсць падобныя гісторыі, вы можаце падзяліцца з намі на соцсетках. Калі для вас небяспечныя нашыя соцсеткі, вы можаце звярнуцца да нас праз сайт. Калі вам трэба дапамога, альбо проста пагаварыць, калі ласка, пішыце, мы паспрабуем даць рады разам. Гэта была праграма «Трэба пагаварыць». Да сустрэчы.